У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Хваленый Иисус Христос. Навіки вічне. Початку этой святой мши хотелось бы привітати у нашей парафіальной супольности ксяндза Валерія Мартиновського з Витебска, які узначалять сьогоднішню святую мшу. Привітати усіх вас, дорогі брати і сестри, особливо діти і молодь, на початку нового навчального года. Сьогоднішню святую мша ахвярується у вашій інтенції за усіх дітей, молодь, за наставників, вихователів, за наших катехеток. О Божьем благословении, о потребных ласках, об дарах Духа Святого в этом новом навчальном катехетичном годі, об той час, який розпочинаємо, заправду принес велику користь усім, і вам, діти, і так само дорослим. Просим ксяндза Валерія об узначальванні этой святой мши. І на початку гэтай найсвяцейшай ахвяры перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі ўдзельнічаць у гэтых боскіх таямніцах. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельми вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і адпусціўшы нам грахі. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Божа, володару небесный, Божа, Ойча всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, який яреш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Який яреш на себе грехи свету. Прийми моление наше, який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемагутны Боже, вяршыня усялякай дасканаласці, напоўні нашае сэрца любоўю да Цябе і дапамажы нам узрастаць у пабожнасці. Падтрымай і ласкава захавай у нас усё добрае. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амен. Читання книги «Мудрості Сираха». «Дитя, роби свои справы у покоры, и буде любить тебе человек богоугодный. Чим больше ты великий, тим больше покорный становишься, и тады знойдешь ласку в очах Пана. Бо великая могутность Пана, и праз покорных прославляется Ён. Нема леку нядолю ганарыстага, бо парастак зла пусти у ім карані. Серце разумнага розважає над
прыпавесцю, а мець, уважлівае вуха, гэта жаданне мудрага мудраца. Гэта Слова Божие. Ти, добрий Боже, бідного охраняш. Sprawiedliwy cieszon syn i weselą przed Bogiem i rozkoszują radością. Śpiewajcie Bogu, grajcie Jego imieniu. Cieszcie się Panem, przed Nim się weselcie. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. Ojcem sierot i wdów opiekunem jest Bóg w swym świętym mieszkaniu. Bóg dom gotuje dla opuszczonych, jeńców prowadzi ku lepszemu życiu. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. Deszcz obfity zeslałeś, Boże, Tyś ożywił swoje znużone dziedzictwo. Twoja rodzina, Boże, znalazła to mieszkanie, które w swej dobroci dałeś ubogiemu. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. Читання послання до Гебреїв. Брати, ви не приступили ні до намацального, ні до розпаленого дню, ні до змроку, темри і бури, ні до гулу труби, і такого голосу словаў, што тыя, хто його почув, просили больш не звертатися до їх непосредно. Ви ж приступили до гори Сіон, і до города Божого, і до города Бога Живого, до небесного Єрусалема, до безлічі анёлаў, до святочного сходу, до костёла першаходаў, записаных у нябёсах, і до Бога, суддзі ўсіх, до духа праведных, якія дасягнулі дасканаласці, до Езуса, посредника нового заповету. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Weźcie moje jarzmo na siebie, uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Калі Езус прыйшоў у суботу да аднаго дому з кіраўнікоў фарысейскіх з'есці хлеба, яны сачылі за ім. Заўважыўшы, што запрошаныя выбіралі сабе першыя месцы, расказаў ім прыпавесць. Калі нехта пакліча цябе на вяселле, не сядай на першае месца, каб не аказалася, што нехта з пакліканых ім больш ганаровы за цябе, і каб той, хто запрасіў і яго, і цябе, не падышоў і не сказаў табе: «Саступі яму месца».
і тады з сорамам павінен будзеш заняць апошняе месца. А калі цябе запросяць, прыйдзі і сядай на апошняе месца, каб той, хто цябе запрасіў, падышоў да цябе і сказаў: дружа, перасядзь вышэй. Тады будзе табе пашана перад тымі, хто сядзіць з табою. Кожны, хто ўзвышае сябе, будзе прыніжаны, а хто паніжае сябе, узвысіцца. Пасля Езус сказаў таму, хто запрасіў яго: калі наладжваеш абед ці вячэру, не кліч сяброў тваіх, ні братоў тваіх, ні родных тваіх, ні суседзяў багатых, каб і яны не паклікалі цябе ў адказ, і ты атрымаў бы адплату. Але калі наладжваеш гасціну, кліч убогіх, калекаў, кульгавых, невідушчых, і шчаслівы будзеш, што яны не маюць як адплаціць табе, бо адплаціцца табе у дзень уваскрасення справядлівых. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. На сённяшнюю нядзелю пастырскі ліст да нас кіруе біскуп Уладзімір Гуляй. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. Сёння ў нас апошняя нядзеля лета. Застаўся ў мінулым час заслужанага адпачынку, і вось мы з новымі сіламі, адноўленай энергіяй вяртаемся з водпускаў і канікул да звычайнага рытму працы, да выканання нашых звычайных штодзённых абавязкаў. Заўтра, 1 верасня, як штогод, ажывуць школы, гімназіі, ліцэі і каледжы, інстытуты і універсітэты. Нашы дзеці і моладзь распачнуць новы навучальны год, які будзе часам сур'ёзнай, адказнай працы па засваенні ведаў і здабыцці практычных уменняў. У пераносным сэнсе можна сказаць, што вучоба ў школе ці іншай навучальнай установе – гэта час закладвання фундаменту, на якім будзе ўзведзены будынак нашай агульнай будучыні. Бо ведамі, якія дзеці і моладзь здабываюць сёння, ужо ў недалёкай будучыні мы ўсе, як грамадства, будзем карыстацца. Таму сёння, на парозе новага навучальнага года, ахопім малітвай як дзяцей і моладзь, так і ўсіх, на кім ляжыць адказнасць за інтэлектуальнае развіццё і ўсебаковае выхаванне маладога пакалення, настаўнікаў, выхаваўцаў і выкладчыкаў. Асаблівым чынам молімся за бацькоў, каб яны з сапраўднай любоўю і шчырым клопатам не толькі падтрымлівалі сваіх дзяцей у працы здабыцця ведаў, але і давалі ім асабісты прыклад трываласці, працавітасці і адказнасці. Хацеў бы ў гэты важны для ўсіх нас дзень нагадаць вам, дарагія бацькі, што працэс выхавання маладога пакалення – складаная з'ява, якую нельга звесці толькі да здабыцця ведаў у школе. Для нас, католікаў, надзвычай важна, каб дзеці па меры сталення і пашырэння ўласных інтэлектуальных гарызонтаў усё лепш пазнавалі Божае Слова і аб'яўленыя Богам праўды веры, усё больш свядома і з унутраным жаданнем удзельнічалі ў святой імшы і іншых літургічных набажэнствах, паглыблялі сваё малітоўнае жыццё і з належным разуменнем прыступалі да святых сакраментаў. Для дзіцяці было б вялікай крыўдай, калі б, растучы і ўсё больш пазнаючы навакольны свет, а таксама законы, якія гэтым светам кіруюць, яно б адначасова валодала толькі базавымі, вельмі абмежаванымі ведамі ў справах веры ці ўвогуле заставалася духоўным невукам. Спытаемся ў сябе, ці дастаткова такіх павярхоўных, на ўзроўні маленькага дзіцяці рэлігійных ведаў для маладога чалавека, каб перад абліччам іншых светапоглядаў, якія падрываюць асновы веры, традыцыі ці прынцыпы хрысціянскай маралі, ён застаўся верным Хрысту. Ці заспакояць некалькі памятных з дзяцінства асноўных катэхізісных праўдаў яго ўласныя разважанні і пошукі сэнсу жыцця? Ці дапамогуць знайсці адказ на пытанні і дылемы, якія яго турбуюць? Няма сумнення, што вы, дарагія бацькі, з'яўляецеся першымі і найважнейшымі катэхетамі для сваіх дзяцей. Бацькоўскае выхаванне ў веры пачынаецца ўжо ў раннім дзяцінстве, калі члены сям'і ставяцца да сваёй штодзённасці ў духу веры, разам моляцца, удзельнічаюць у нядзельнай святой імшы,
прыступаюць да сакраментаў, абмяркоўваюць дома справы, звязаныя з верай і хрысціянскім жыццём. Як мы чытаем у апостальскай адгартацыі катэхезы Традэнды святого Яна Паўла II, катэхетычная дзейнасць у сям'і мае вельмі асаблівы характар, які нішто ніякім чынам не можа замяніць, і які вельмі слушна падкрэслівае Касцёл, асабліва праз другі Ватыканскі сабор. Такім чынам сямейная катэхізацыя папярэджвае усялякую іншую форму катэхізацыі, спадарожнічае ёй і пашырае яе. Сістэматычная катэхізацыя, арганізаваная пры парафіі, ні ў якой меры не замяняе гэтай сямейнай катэхізацыі і не вызваляе бацькоў ад абавязку рэлігійнага выхавання сваіх дзяцей словам і асабістым прыкладам жыцця. Парафіяльная катэхізацыя дапаўняе выхаванне ў веры, якое здзяйсняецца ў сям'і, бо яна, прадстаўляючы вучням праўды веры сістэматычным і цэласным чынам, паводле устаноўленых праграм, імкнецца да двайной мэты – прывесці да сталасці веры, ужо народжанай у душы, і выхаваць сапраўднага вучня Хрыста праз паглыбленае і больш упарадкаванае знаёмства з асобай і вучэннем Хрыста, нашага Пана. Нагадваю вам, дарагія бацькі, што клопат аб тым, каб вашы дзеці наведвалі парафіяльныя катэхетычныя заняткі на працягу ўсяго часу вучобы ў школе, адзін з найважнейшых абавязкаў перад Богам і Касцёлам. Невыкананне гэтага абавязку – сур'ёзная маральная правіна. Ведаю, што дзеці звычайна вельмі абцяжараны вучобай у школе, пры гэтым часта наведваюць дадатковыя пазашкольныя заняткі, гурткі, займаюцца спортам, вучацца танцам, музыцы, маляванню, ці развіваюць іншыя таленты. Усё гэта, якім бы патрэбным і годным пахвалы яно не было, не можа быць для нас, хрысціян, важнейшым за рэлігійнае выхаванне дзяцей. Памятайце словы Хрыста. Шукайце найперш валадарства Божага і справядлівасці ягонай, а ўсё дадасца вам. Прыкладам поўнага даверу Богу ў здзяйсненні выбару і прыняцця рашэнняў няхай будзе святы апостал Павел, які пісаў пра сябе так: «Што было для мяне набыткам, тое дзеля Хрыста я палічыў стратай, ды і ўсё лічу стратаю, дзеля перавагі пазнання Езуса Хрыста, майго Пана». Дарагія катэхеты, звяртаю сёння да вас словы найвышэйшага ўхвалення і шчырай удзячнасці за вашу штодзённую працу выхавання маладога пакалення ў веры. Місія, даручаная вам Касцёлам, высакародная і ганаровая, але не належыць да лёгкіх. Яна патрабуе вялікай асабістай адданасці, руплівасці, працавітасці і крэатыўнасці, грунтоўных ведаў, глыбокай веры і нястомнага самаўдасканалення. Ад уласнага імя і ад імя ўсёй супольнасці нашага дыяцэзіяльнага касцёла дзякую вам за тое, што з адданасцю і ахвярнасцю рэалізуеце сваё пасланніцтва. Няхай добры Бог шчодра благаславіць вас у новым катэхетычным годзе, які распачынаецца. На заканчэнне звяртаюся да вас, умілаваныя дзеці, дарагая моладзь. Перад вамі чарговы год не толькі здабыцця навуковых ведаў, але найперш асабістага ўзрастання ў веры і цнотах, выспявання ва ўласнай чалавечнасці і паглыблення адносін з бліжнімі. Кажучы мовай Евангелія, вы павінны рабіць крокі наперад у мудрасці, у гадах і ў ласцы, у Бога і ў людзей. Жадаю, каб у штодзённай працы вам шчодра спадарожнічалі Божае благаслаўленне, святло Духа Святога, матчына апеканай свяцейшай Панны Марыі, надзейнае заступніцтва святога Станіслава Косткі і вашых святых апекуноў. Будзьце стараннымі і працавітымі, адказнымі і сумленнымі, адкрытымі на праўду, дабро і прыгажосць. Слухайце сваіх бацькоў, катэхетаў, настаўнікаў і выхаваўцаў. Няхай вашы сэрцы будуць чулымі да бліжніх і да голасу уласнага сумлення. Няхай пуцяводным святлом будуць для вас словы, з якімі папа Леў XIV звярнуўся да ўдзельнікаў сёлетніх сусветных дзён моладзі ў Рыме. Паўната вашага жыцця не залежыць ад таго, што мы назапашваем, ці таго, чым валодаем. Яна хутчэй звязана з тым, што мы здольныя з радасцю прыняць і раздзяліць з іншымі.
Нам трэба падняць вочы, зірнуць уверх на тое, што ў вышынях, каб усвядоміць, што ўсё сярод рэчаіснасці свету мае сэнс настолькі, наколькі служыць яднанню нас з Богам і з братамі ў любові, развіваючы ў нас шчырую міласэрнасць, лагоднасць, пакору, далікатнасць, доўгацярплівасць, прабачэнне, мір на ўзор Хрыста. Дарагая моладзь, наша надзея Езус. Давайце ж падтрымліваць з ім цесную сувязь, прабываць у яго любові, заўсёды развіваючы гэтую сувязь праз малітву, адарацыю, святую камунію, частую споведь, шчодрую любоў. Імкніцеся да вышэйшага, да святасці, дзе б вы ні былі. Не задавольвайцеся чымсьці меншым. Тады вы кожны дзень будзеце бачыць, як узрастае ў вас і вакол вас святло Евангеля. Шчаслівай дарогі! На новы навучальны і катэхетычны год усім вам, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, ад усяго сэрца удзяляю пастырскае благаслаўленне. Падпісаў біскуп Уладзімір. Паўстанем, каб вызнаць каталіцкую веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Праз Езуса Хрыста, які з'яўляецца для нас дарогай, праўдай і жыццём, узнясём да Бога нашыя пакорныя малітвы. Молімся за Айца святого Льва XIV, абдары мудрасці для яго ў кіраванні касцёлам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх біскупаў, святароў і дыяканаў, каб яны заўсёды былі жывымі сведкамі Езуса Хрыста і годна выконвалі сваё пакліканне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей і моладзь, якія заўтра распачынаюць новы навучальны год, каб пазнаючы свет, якія пазнавалі таксама Бога і былі захаванымі ім ад усялякага зла. Цябе просім. Молімся за нашых настаўнікаў і катэхетаў, каб добры Бог адарыў іх мудрасцю, любоўю, цярплівасцю і ўсімі патрэбнымі ласкамі на працягу гэтага навучальнага году. Цябе просім. Молімся за нашых бацькоў, каб яны любілі нас так, як Христос любіць усіх сваіх дзяцей. Цябе просім.
Молімся за ўсіх нас, прысутных на гэтай святой мшы, каб мы заўсёды былі верныя Богу, Цябе просім. Слухай нас, Пане. Добрый Боже, Ты постоянно наполняешь нас своими дарами. Учини, каб мы праз пазнанне Твоей добрыні навучыліся любіць Цябе, праз Христа, Пана нашага. Амин. Амин. Хвален Тебе, Пане, хвален Тебе, Пане, и увельбям, зношен курен своje ręce, wywyższając imię Twe. Chwalę Ciebie, Panie, i uwielbiam, wznoszę w górę swoje ręce, wywyższając imię Twe. Bo wielki Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt. Bo wielki Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свайго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Ойче, праз моц святой ахвяры одари нас Твоей лаской, каб у нас сполнилася справа збавления, якая здійсняється у найсвятейшем сакраменте, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм у гору серці, узносим їх до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Godna гэта і справядлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, у Табе мы жывем, рухаемся і існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Твою дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо, маючы першыя дары духа, праз якога Ты уваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа.
асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у еднасці Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амен. Молімся да Отца Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім,
супакой покидаю вам, супакой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарыць яго супакоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Amen. Супакой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. I z duchem Twoim. Перадайце ближнему знак супакою. Spokój. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлены. Bądźże pozdrowiona, hostio żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowione, drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiony, baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz pański na złych się sroży. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu.
прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маєш для мяне планы дивные, мой Ойче, Боже мой, прагну быть с тобой. Маєш для мяне планы дивные, мой Ойче, Боже мой, прагну быть с тобой. Мой Ойче, Боже мой, прагну быть с тобой, прагну жить с тобой. Маєш для мяне планы дивные, мой Ойче, Боже мой. Молимся. Боже, дякуем Табе за прыняты з Твайго стола еўхарыстычны пасілак. Учыні просім, каб гэты святы сакрамент умацаваў нас у любові і захвоціў да служэння Табе праз учынкі любові да бліжніх, праз Христа Пана нашага. Amen. Послухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння 22-я звычайная нядзеля. Спачатку хацеў падзякаваць для ксяндза Валерыя за малітву падчас гэтай святой імшы. На гэтым тыдні літургіі адзначаем у сераду ўспамін святого Григорія Вялікага, папы і доктара касцёла. У чацвер успамін благаслаўлёных Марыі Стэлы і 10 паплечніц, сясцёр мучаніц Новагрудка. Панядзелак спаўняецца 86 гадоў з пачатку Другой сусветнай вайны. У гэты дзень мы молімся за загінулых і аб супакоі ва ўсім свеце. На гэтым тыдні першы чацвер месяца раніцай наведаем хворых, адрасы якіх можна запісаць у канцылярыі. Увечары адбудзецца святая імша па кліканнях да святарства і манаскага жыцця. У чацвер таксама святая гадзіна, як заўсёды, з 23:00 да поўначы. Таксама на гэтым тыдні першая пятніца месяца спавядаем за паўгадзіны да святой імшы. Наступная субота, першая субота месяца, запрашаем членаў жывога ружанца на штомесячную малітоўную сустрэчу пасля святой імшы ў 9 гадзін. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы ў 8 гадзін, магчымасць адарацыі на свяцейшага сакраменту, пасля святой імшы ў 10 гадзін, эўхарыстычная працэсія. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Ян Ніколенка, Шмяны вуліца Ўсходняй, Маргарыта Станкоўская, Шмяны вуліца Ўсходняя, Андрэй Войнюша, Шмяны вуліца Барунская, Карына Загорская, Ашмяны вуліца Барунская, Артур Пракопчык і Інеса Пракопчык з сям'і Буйко, Ашмяны вуліца Ўсходняя. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастарам. Таксама хацеў бы запрасіць усіх вас, дарагія браты і сёстры. Сёння мы тут памаліліся на пачатак новага навучальнага і катэхетычнага года тут у нашай святыні, але таксама хацеў бы запрасіць у бліжэйшую суботу усіх ахвотных, асабліва дзяцей, моладзь, настаўнікаў, выхаваўцаў у наш санктуарый у Барунах. Там таксама будзе чарговы дзень навены, чарговая субота навены перад урачыстасцю Маці Божай. Менавіта на наступную суботу, 6 верасня, асаблівым чынам запрашаюцца ўсе дзеці, моладзь, каб памаліцца на пачатак новага навучальнага года. Таму, хто мае такую магчымасць, запрашаю наступную суботу, 6 верасня, у Баруны да Маці Божай, там святая імша ў 12 гадзін, каб даверыць гэты новы навучальны год Маці Божай.
На мінулым тыдні дышлі вечнасць нашыя парафіяне. Ян Галінскі, 64 гады, Лякація Жданович, 86 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, святло вечна, в свеце няхай адпачываюць. Вечны адпачынак дай ім, Пане, вечны адпачынак дай ім, Пане, Наверно, розпочати тиждень, що нашу парафію Матці Божої Ясногорської помолимося в добрим надворі, Божим благословенні на час жнива, так само за Нікіту Вінцеловича, Діану Зарецьку, Віталія Юхевича, Ірину Гриб, які вчора у нашому костюлі заключили сакраментальний суженський союз, так само за всіх дітей, молодь, наставників, виховавців, катехетів, о Божим благословенні на новий навчальний год. Под Твої оборони. Czekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Марія Пані Ясногорська, Módl się za nami. Марія Пані Ясногорська, Się za nami. Марія Пані Ясногорська. Цяпер попросім ксяндза Валерыя свяціць, поблагословіць дзяцей і свяціць школьныя прыборы. Пасля усе разам прымем Божае благословенне і напрыканцы таксама дзяцей запрашаем на благословенне. На пачатку навучальнага года мы прыходзім у касцёл, каб прасіць аб дары Духа Святога для дзяцей, бацькоў, настаўнікаў і катэхетаў. Мы верым, што толькі дзякуючы святлу Духа Святога мы можам пазнаць праўду пра Бога, свет і пра нас саміх. А цяпер узнясём малітву благаслаўлення. Божа, Ойча ўсемагутны, крыніца жыцця і мудрасці, у святым хросце Ты учыніў нас сваімі дзецьмі і жывымі членамі касцёла. Глянь на сабраных тут дзяцей, якія на пачатку новага навучальнага года просяць аб Тваім благаслаўленні. Асвятлі іх розум сваім святлом і запалі іх сэрца агнём Духа Святога, каб яны пазнавалі праўду і па прыкладзе Твайго Сына ўзрасталі ў мудрасці і любові, і разам з усімі намі вучыліся праслаўляць Цябе ў супольнасці касцёла. Просім, благаславі сабраных тут дзяцей і прынесеныя імі школьныя прылады, каб з іх дапамогаю яны лепш спасцігалі праўду, дабро і прыгажосць у створаным Табою свеце. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Амен. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ciebie proslawляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ciebie proslawляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ciebie proslawляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ciebie proslawляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ciebie proslawляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bóg.
Je proslawляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj was благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокое Христа. Дякуєм Пану Богу. Ty nasz car, Waladar, Waladar, o Jezus nasz. Ty nasz car, Waladar, Waladar, o Jezus nasz. Узносим до Тебе мы сердце, узносим до Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе. Узносим до Тебе мы сердце, узносим до Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе, славим Тебе. Ты наш царь, Waladar, Waladar, o Jezus nasz. Ty nasz car, Waladar, Waladar, o Jezus nasz. Узносим до Тебе мы сердце, узносим до Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе. Узносим до Тебе мы сердце, узносим до Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе, славим Тебе. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie